Сямейныя абдымкі, банда зноў зборы. Не. Руса, сябра, хопіць стаць над душой, тут сямейныя справы. Вось табе грошай, прыхапі гэтую і схадзіце ў кавярню. Нікуды не пойду, не. Усё ў парадку. Навошта ты тут? Вырашыў застацца ненадоўга. Вось як. Ты застацца. Айрыс, калі я цябе ўвогуле падманваў? Увесь час, як толькі рот адкрыеш. Так, з таго, што я чула, гэта ваша звычайная тактыка. Добра, добра. Але зараз я тут, і гэта ўжо немала. Так што давайце адправімся ў зневажальна маленечкі хлеў, які вы завяце домам. Дагэтуль не разумею, як вы жывеце там жа, дзе гадзіце. Не асуджаю, але гэта агідна. І гэта апошні чамадан. Дзякуй, дзіця, трымай касмічны камень. Гэта проста гравій. Не, ён з космосу. Космос. Усё яшчэ не пераканаў. Добра, вось табе 40 зялёных долараў. Рада была мець справу. Айрыс, я ўсё яшчэ гатовы крыху палепшыць вашу мілую маленькую халупу. Але я паважаю твою просьбу, цытую, адваліць. Дзякуй. Я прапанавала табе чаю, але раптам ты яго аплодніш і паляціш, пакінуўшы чай сам-насам з фактам, што гэта не адзіны чай у галактыцы, з якім ты так абышоўся. Ну і добра, я ўсё роўна каву люблю. Дык, ці надоўга ты да нас? О, дробка Джуз, вечна з кучай пытанняў. Мне гэта падабаецца, нагадвае мне пра мяне. Але ўдавацца ў падрабязнасці сэнсу няма. Скажу так, я тут, каб кампенсаваць упушчаны час. І я дакладна ведаю як. Я купіў твою школу. О, дык вось як пішацца, Джуді. Тата, будзе крута. Я буду лепшым бацькам-дырэктарам усіх часоў. А можна мне тыповага, бесклапотнага бацьку, які раз у паўгода частуе марожаным? Але ж так лепш. Я буду з табой штодня. Буду бавіць з табой час. Загадаю павысіць табе адзнакі. Глядзі. Джуді, я адчуваю патрэбу ацаніць твой сённяшні іспыт на 10. Можаш і ў клас не прыходзіць. Як аднойчы сказаў вялікі Юджин О'Ніл, затусі са сваім крутым бацькам, Джуді. Не такой рэакцыі я чакаў. Так, ребята, вы пастойце ў старонцы, яна не ўражаная. Пакуль што. Добрай раніцы, вучні. Гэта ваш новы дырэктар, тата Джуді. Вашага старога дырэктара больш няма. Вось так. І не пытайце, куды ён падзеўся. І ведаеце, не варта лічыць мяне занудай. Я ваш моладзевы дружа. Боже. Адстой. Ох, чорт, як жа я адстойна прагучаў. Але ведаеце, што не адстой? З сённяшняга дня абед будзе ўдвае даўжэйшы, і кожны дзень аб'яўляецца святам піцы. Што? А ведаеце што? Да халеры урокі. Увесь сённяшні дзень адзін доўгі абед. З піцай, мороженым, коктейлями, піньетай адрываемся 24/7. І так до конца наших дзён. Што? Адрывайцеся, забаўляйцеся, я тата Джуді. Твой татка класны, Джуді. Круты бацька. Я б яго паважаў і дакладу дараваў за тое, што мяне кінуў. Вода! Кому текілы сумкі? Обожаю школу! Чаго жадаеце з'есці? Цукеркі ў выглядзе бургера і бургер у выглядзе коктейлю. Гэта можа быць зроблена. Гэта зроблена. Не магу паверыць, што ён думае, што гэта закрые мне вочы на тое, што ён кепскі бацька. Ён мяне пракінуў месяц назад. Як такое забыць? Джуді, ты ведаеш, я звычайна на 100% за цябе, але, твой іншапланетны татка і праўда круты. Ён даў мне бабла і вось гэтую гарэлку. І ты, Коры. Гэй, Піт, выдатна выглядаеш. Мэдзі, гэта новая блузка мне падабаецца. Дида, Оскар, давайте сюда свои бравые старшеклассные пяцюні. О, дык гэта ж моя любимая дачка. І гэта многае значыць, бо ў мяне іх, напэўна, 1000. Я такая асаблівая. Стаяць, гэтая гарэлка ператварае рэчы ў золата. Ты найлепшы, тата Джуді. Я гэтую школу ў золата перапалю.
Хіба гэта не цудоўна, Джудс? Глядзі, я нават выдаў футбольнай камандзе новую крычалку. Джуді круть, Джуді топ. Будзем спаткацца, калі скончым бізнес-школу. Будзем ставіцца з павагай. Усё, што ты робіш, завязвай. Эфекту нуль. А вось і не, усе мяне любяць. Я магу полюбавацца тваім тварам у калідоры. Оу, ідзі са мной, я пакажу табе сёе-тое. Вау, реально круто. І валасы ў мяне ўкладзены класна. Не, стоп. Быць бацькам гэта не проста рабіць усякія крутыя штукі. Ты прызнаеш іх крутасць? Вельмі крутыя, але гэта не мае значэння. Нішто з гэтага не запоўніць тую пустэчу, якую ты пакінуў, кінуўшы маму і мяне яшчэ дзіцём. Слухай, можа, біялагічна ты мне і бацька, але я цябе зусім не ведаю. І давай шчыра, ты пра мяне таксама нічога не ведаеш. Табе проста напляваць, але гэта не так. Глядзі. Вяртайцеся па класах, вечарына скончана. Вяртайцеся па класах, вечарына скончана. Прызнаю, я быў не лепшым бацькам. Я мог бы знайсці сабе апраўданне на кшталт. Мой від звычайна разраджаецца парай камякоў са шчупальцамі і пакідае іх на волю лёсу, часам нават перакусваючы імі. Але я разумею, што ў людзей рэпрадуктыўнасць ідзе разам з адказнасцю. Выбачэнне таксама нічога не змене. Ведаю. Я падвёў цябе і тваю маму. Але, Джудс, я ўдзяляў табе ўвагу, назіраў за табой яшчэ з самага дзяцінства. Праўда? Я памятаю дакладнае адценне зялёнага колеру, якога ты была, калі выскачыла з рота сваёй маці. Тое яшчэ відовішча. Я памятаю, як у 7 гадоў ты загадала зорце жаданне сустрэць мяне, а пасля вырашыла, што ўсе зоркі падманшчыцы. І ведаеш, так і ёсць. Я памятаю, як ты ўпершыню села на велік. І ўпала, і ўпершыню вылаялася. Херня. А яшчэ я ведаю, што аднойчы ты хочаш стаць астрафізікам. Што я лічу жахлівай ідэяй. Лепш бяры вышэй і круцей. На пасаду галактычнага дыктатара ці дыджэя. Слухай, я разумею, што упушчанага не вярнуць і віну не загладзіць, але я вельмі хочу паспрабаваць. О, тата. Дык, як наконт паспрабаваць зараз? Дасі свайму бесклапотнаму бацьку пачаставаць цябе марожаным? Канешне, выдатна. А то я ўсё роўно заменіў клас біялогіі крамай марожанага. Вырашыў, што гэты прадмет табе без патрэбы. Пасля вас? Містер Руса? Гэй, Джуді. 2 ражкі з марожаным, калі ласка. 1 для мяне, 1 для маёй дачкі, Джуді. Які смак? Шакалад з мятай? Ну што за дурное пытанне, Руса? 2 шарыкі смаку 42, калі ласка. Павер мне, Джуді, гэта лепшае марожанае ў галактыцы. Мноства прышэльцаў загінула, спрабуючы даведацца рэцэпт. Дзесяцігоддзі войнаў адбыліся на той жа глебе. Я і сам пару жыццяў забраў. Стоп, што? Трымайце, смачна есці. Абавязкова. Гэй, Джуді, ты у норме? Так, быццам бы. Ну, калі што спатрэбіцца, я тут. Хаця я не ўпэўнены, дзе апынуўся па выніку. Твой бацька мяне тэлепартаваў па ўсёй школе сёння. Здаецца, я нават на воднай горцы быў. Дзякуй, містер Руса. Гэта вельмі... О, мой бог, Джуді, пакаштуй гэтую штуку. Ачмурэнна? Ну хіба час разам, не чароўны. Оу, ёсць яшчэ сюрпрыз. Ды не трэба, тата, мне ўжо хапіла. Оу, павер, табе гэта спадабаецца. На падставе твайго выдатнага поспеху ў працы паслом, думаю, зямлю можна разглядзець у якасці члена аб'яднаных планет. Вось гэтую сметніцу крута, га? Так што я хачу, каб ты падрыхтавала заяўку і прыляцела ў штаб АП, каб прадставіць яе. Што думаеш? Але я думала, што паслам спачатку трэба прапрацаваць на сваёй планеце цэлы год. Ну, я думаю, мы можам зрабіць выключэнне для такога выключнага пасла, як ты. Я ведаў, што ты ацэніш. Добра, а доўга яшчэ абдымацца? Мне звыкла пачынаць абдымкі, але аказвацца іх ахвярай. Але так, гэта прыемна, я добры бацька. Гэй, ёсць тут хто? Гэта я, дырэктар Тайерт. Калі ласка, дапамажыце. Гэй, я ведаю, хто на мне катаўся. І звольню, калі не дапаможаце. Я такі мілы, дапамажыце.